Гандаль — асноўная крыніца даходаў для ўсіх, хто прыйшоў на сустрэчу з кіраўніцтвам горада. Сярод іх і Ніна Яраш. Жанчына вырошчвае садавіну і ўжо 8 гадоў гандлюе на калгасным рынку. Паступова пашырае нарыхтовачную базу. Ёсць і свае пастаянныя пакупнікі. Навіна аб рэканструкцыі рынка выклікала ў гандляра шмат пытанняў. Вот год назад уже пошло там такое, что кого куда. Да, год. Ну, как бы сейчас я поняла, вопрос реконструкции стоит. Ну, куда мы уйдем? Где мы будем это все продавать? Оно же все растет. Вот. В этом вопрос тоже стоит. И как мы вернемся туда? Вернемся ли вообще, если будет реконструкция? Или кто-то другой придет вместо нас? З такімі ж пытаннямі звярнулася і Марына Бойка. Яна на рынку больш за 10 гадоў. Іншай спецыяльнасці ў жанчыны няма, таму пытанне работы гандлёвай кропкі для яе стаіць асабліва востра. Куда это все девать будет? Если рынок закроют, это за копейки ВЧБ заберет. Смысла нету, потому что, допустим, вот у меня муж не работает, я не работаю. У меня две дочки, две студентки этого года. Вот как учить, если закроют, если мы живем только этим? Мы не против реконструкции, но мы хотим, чтобы сохранились наши места. Каб знайсці адказы на пытанні, работнікі рынка напісалі калектыўны зварот у адміністрацыю прэзідэнта. Пад лістом каля паўтысячы подпісаў. Да дыалогу далучылася кіраўніцтва аблспажыўсаюза і Брэсцкага гарвыканкама. Адказ на галоўнае пытанне адназначны — рынку быць. Ён ужо стаў адным з брэндаў абласнога цэнтра, але гандлёвая кропка павінна адпавядаць часу, тэхналагічна змяніцца. На сегодняшний день у нас есть организация, исполняющая функции заказчика, это облУКС, которая проводит предпроектные работы. То есть сейчас посредством электронных торгов выбирается предпроектная организация. Мы идем по пути того, чтобы в ближайшие годы рынок изменил свое лицо и сохранить все места, чтобы у людей был постоянное место, где они могут прийти, продать свои излишки. Зараз прапрацоўваецца некалькі варыянтаў: зачыняць гандлёвы аб'ект па сектарах ці перанесці некаторыя гандлёвыя кропкі на іншыя плошчы рынка. Варыянтаў многа, але ўсе сыходзяцца на адным: работа для людзей будзе. І захаваць плануюцца ўсе гандлёвыя месцы. Рынак будзе ўключаны ў комплексны праект добраўпарадкавання квартала, абмежаванага вуліцамі Куйбышава, Карбышава, Міцкевіча і Пушкінскай. Зараз у гарвыканкаме плануюць пачаць конкурс на яго лепшую канцэпцыю. Свае прапановы зацікаўленыя могуць дасылаць і наконт калгаснага рынка. Застаецца пытанне і па старому аўтавакзалу. У планах знайсці інвестара і стварыць там паркінг. Прагучала прапанова на час рэканструкцыі вынесці сюды некаторыя гандлёвыя кропкі з рынка. Увогуле, дыалог атрымаўся жывым. Пытанняў ад прадаўцоў паступіла шмат, і гэтая сустрэча стане не апошняй у дыалогу грамадзян і ўлады. Я, в принципе, очень удовлетворен сегодняшней встречей и хочу отметить высокий уровень заинтересованности наших индивидуальных предпринимателей в развитии нашего города и видят свой бизнес как часть развития всего нашего, как говорится, города Бреста. Вот то, что иногда не хватает коммуникации власти и людей, я сегодня вот на этом убедился, понимаете. То, что власти кажется очевидным, не всегда является очевидным для человека, как мы говорим, простого человека. Это надо чаще вот выходить на прямые контакты, на общение. И тогда очень многие недоразумения будут просто уходить сами по себе. Калі пытанне маштабнай рэканструкцыі рынка толькі на стадыі прапрацоўкі, то бягучы рамонт ужо вядзецца. Вось такім убачыць галоўны будынак рынка гараджане і госці Брэста напярэдадні міленіума. А сам рынак будзе чакаць больш маштабных змен. Яўгенія Мароз, Аляксандр Варонін, тэлерадыёкампанія «Брэст».